3 самых некорректных формулёўкі для матэрыяла пра ЛГБТК+ тэматыку. Сёння я распавяду вам пра 3 самыя горшыя словы для таго, каб узгадаць квірную тэму ў вашым відэа, пасце, выступе ці артыкуле. Трэцяе месца займае слова гомасексуалізм. Зараз я бачу яго не так часта, але яшчэ нядаўна мне часта прыходзілася высвятляць журналістам, што гэтае слова некарэктнае, бо выкарыстоўвалася як дыягназ для гомасексуальных людзей. Карэктны аналаг гэтага слова – гомасексуальнасць. Другое месца займае слова трансвестит. Больш некарэктную фармулёўку для пазначэння трансперсон складана прыдумаць. Варта памятаць, калі чалавек трансгендерны ці транссексуальны, карэктнай фармулёўкай можа стаць слова трансперсона або трансжанчына ці трансмужчына. А людзей, чый храмасомны набор выглядае не як XX ці XY, важна пазначаць як інтэрсекс-персон. Ну а першае месца займае словазлучэнне нетрадыцыйныя стасункі. У сучасным свеце традыцыйныя стасункі гэта, на шчасце, вельмі рэдкая з'ява нават сярод гетэрасексуальных пар. Як мінімум таму, што ў жанчын цяпер ёсць правы, а шматлікія традыцыі, такія як, напрыклад, хатні гвалт, забароненыя законам. Гомасексуальныя стасункі, дарэчы, існавалі заўжды, так жа, як і гетэрасексуальныя. І калі вы жадаеце пра них канкрэтна распавесці, вы можаце выкарыстаць фармулёўку квір-стасункі або гомасексуальныя стасункі, калі гутарка ідзе выключна пра стасункі людзей аднаго гендара. А якія некарэктныя фармулёўкі бачылі вы апошнім часам? Пішыце ў каментары.